Добрый дзень, паважаныя сябры! Сёння мы пачытаем з вами цудоўную казку, якая называецца «Калі ціха, не будзі ліха». І напісаў гэту казку беларускі пісьменнік Павел Місько. І змешчаны на ўсё гэтым зборніку, які называецца «Прыйдзі дзень, залацень». «Куды ты ўжо навастрыўся? Сядзеў бы седнем!» сварылася баба на деда. «Пайду рунь погляджу. Дождики добрые недавно прайшлі. Тата, і я з табой», сказаў ванятка. «І мне цікава, як жыта і пшаніца растуць». «І я пайду з вами», сказаў сабака Брахун. І я», сказала курка Рабка, чырвоная шапка, певень Пяюн і каток Вуркаток. Толькі конь Гнетка і козёл Сідор не прасіліся, далёка былі. Пасвіліся лезь не каля самой трутаракані. Але як? Смех ды і годзе. Гнетка скуб траву, а Сідор стаяў у яго на спіне, трос барадою і курыў люльку. І хто яму даў гэтыя труты? Ідуць дзед у лас з ваняткам у поле глядзець рунь, а ўсе, хто прысуседзіўся, за імі трухаюць, тэпаюць. Дзед ідзе і расказвае гісторыю. Прадаваў адзін чалавек гарбузы на базары. А ішоў па базары пан, у якога крыху не ўсе былі дома. Дурнаваты такі крыху пан. «Што гэта ты, хаме, прадаеш?» – крычыць пан. «Загарадзіў мне дарогу, паставіў воз упоперак». «Яйкі прадаю, ваше скавароддзе», – адказвае хітры мужик. «І лжэш, галган!» – крычыць на яго пан. «Хіба я не ведаю, не бачу, якія яйкі бываюць. Прымай воз з дарогі, мне тут ісці трэба». Паночку, дык то курыныя яйкі, іх усе ведаюць. А гэта, ваше скавароддзе, заморскія. Бачыце, якія вялікія і з хвосцікамі. З іх жарабяткі выводзяцца. Ды не простыя, а рысістыя, высокай пароды. Прыгажуны, што свет не бачыў. Ні аднаго пана ў акрузе, ды і ва ўсім нават свеце няма такіх, расхвалівае мужик свой тавар. «І лжэш, галган!» – зноў крычыць пан. Але ўзяў аднаго гарбуза ў рукі, паціскаў, патрос, на святло паглядзеў, скрозь гарбуз пальцы пабстрыкаў па ім. «Даль Бог не хлушу, ваше скавароддзе, каб не з гэтага месца насісці, не з'ехаць. Каб я ніколі ў дзень не спаў, а ўночы не еў. Во, з гэтага яйка вы на хвосцік яго паглядзіце. Вы ж у хвастах конскіх добра разбіраецеся, праўда? З гэтага буланы жарэбчык выведзецца, а вось з гэтага сіўка белая грыўка. Крышку у яблыкі, а вось з гэтага сквараны конь, як смоль. А з гэтага дэраш, а з гэтага палавы з златою грываю, золотым хвастом да зямлі, а з гэтага пярэсценькая, як сарока, кабылка». «Не трэба мне сарока, пан бурчыць, во гэтага падай», паказвае на аднаго гарбуза. «О, палавы з залатою грываю! Ого, пана тонкі густ! Во, бярыце, калі ласка! Цяжкі які! 100 рублёў з вас, як аддаць?» «За адно яйка 100 рублёў?» – вызвярыўся пан. «Здзекуешся, быдла?» «Ой, пане, за аднаго жарабца залатою грываю і ўсяго 100 рублёў?» Мужик кажа пану. «Як задарма? А не хочаце трымаць гадаваць, не захочаце, дык прададзіце за 1000 рублёў. Вунь які барыш яшчэ возьмеце. Але я вам раю не прадаваць гэта яйка, бо гэта яйка ў мяне менавіта адзінае. А вось буланчыкаў 3, вараных 2, сіўкаў 4, а цана ім меншая, усяго па 80 рублёў. «Ну, добра», – нехаця згаджаецца пан, – «бяру, вось табе 100 рублёў». «Смяецеся, ваше скавароддзе, за золото трэба і плаціць чыстым золотам, а не паперкаю. Аддавайце назад маё яйка», – адбірае мужик у пана гарбуз. «Ну, добра, бяры золата», – дастаў пан з кішэні тоўсты кашэль з манетамі, адлічыў 100 залатовак. «А як іх высежваць трэба, гэтых жарабят?» «А вельмі ж проста, ваше скавароддзе.
адказвае мужик. Самому трэба садзіцца. Не паню сажайце, не панят, не панянят, толькі самі. І часцей варочайце. У вялікі кораб напакуйце кудзелі, каб мякенька яйку было, каб загарнуць, абкласці, ад холаду можна было. І 3 дні з яго не зласці. 3 тыдні, прабачце, з яго не зласці. Апошнія дні прыслухоўвайцеся добра, ці не пачынае варушыцца, брыкацца. Як толькі пачуеце, што лупінка трэснула, мігам саскоквайце. А то ў нашым сяле адзін пан так сядзеў, ды заснуў на жарабячым яйку і не пачуў, як яно трэснула. Заснуў жа крэпка. Дык жарабец як падбрыкнуў, дык гэты чалавек паляцеў потырч. Нагу паламаў, шыю скруціў. Вылечыўся, але так і ходзіць кульгавы, галаву на бок трохі трымае. У падарэйкі ходзіць з торбамі, бо нічога ўжо рабіць не ўмее. Ну, гэта я патраплю, пільную. І з торбамі я не пайду. Я не такі дурны, як вы, мужыкі. Але ж, паночку, вы ж разумнейшы. Нам было крыху вашага розуму, мужик адказвае. То хадзіце ж здаровенькія. І скоренька сядайце на гарбуза. На яйка, я хацеў сказаць, на яйка. Гэта яны такія вялікія, як гарбузы. Дык мне і сказалася гэтак яйка. Забраў пан гарбуз, аддаў слузе, пайшлі дадому. Усё зрабіў, як мужик сказаў. Сеў пан на гарбуз і сядзіць. Слугі каля яго круцяцца, абслугоўваюць, а ён сядзіць, высежвае жарабца. Ну, прайшлі 3 тыдні, ніякага трэску пан не чуе, ніякага варушэння пад сабою. Ну, пасяжу яшчэ дні 3, думае пан. Дзень на дзень не прыходзіцца, гэта ж восень, а не вясна. Это ж дні карацейшыя. Пасядзеў яшчэ 3 дні. А гарбуз пад ім і разлезся, таму што згніў за гэты час. Плюнуў пан са злосці на мужика, устаў з гэтага яйка, злез з кораба, узяў таго гарбуза, вынес з дому, ды плюх яго за плот. А толь як ускочыць заяц, ды як панясецца. Спаў там заяц пад плотам. Ну, а пан падумаў, што гэта жарабятка пабегла, якую ён высежваў. Пастой, пастой, вярніся, каненятка, я твой татка, бяжыць за ім пан і крычыць. А нейкі хлопчык праходзіў міма і кажа: пане, гэта заяц, заяц. Якое заніц? Не заніц на смаркач, а 100 рублёў аддаў за кірмашы. І бягом за тым зайцам, і бягом. Усё сяло рагатала з таго пана. І цяпер, як успомніць пра панскае жарабя з залатою грываю, дык за жываты хапаюцца ад смеху. І ванятка рагатаў, аж заходзіўся. А потым і кажа: дык можа і ў нас тое яйка, не яйка, а гарбуз, якое высежвае наша курыца. Мо таксама трэба было б даўно за плот выкінуць. Не, кажа дзед, наша яйка не гарбуз, у ім штосьці жывое варушыцца, сказаў вуркаток. Каб у яйку заяц быў ці кураня, то я б нюхам пачуў бы, сказаў сабака-брахун. У яйку хтосьці незнаёмы сядзіць. Дажывём, пабачым, сказаў дзед Аўлас. Нядоўга ўжо засталося. Вось такая цудоўная казка, вясёлая. Яшчэ раз вам раю узяць вось гэту кніжку ў бібліятэцы. Прыйдзі дзень, залацень і пачытаць цудоўныя вясёлыя казкі, якія напісаў беларускі пісьменнік Павел Місько. Дзякую за ўвагу!